Евангелле паводле Яна. Езус сказаў юдэям, якія паверылі ў Яго: «Калі вы будзеце трываць у слове Маім, то сапраўды будзеце вучнямі Маімі і пазнаеце праўду, а праўда вызваліць вас». Тыя адказалі Яму: «Мы нашчадкі Абрагама і ніколі не былі падняволеныя нікому. Як жа ты кажаш, вы станеце свабоднымі?» Езус адказаў ім: «Сапраўды, сапраўды кажу вам, кожны, хто чыніць грэх, гэта нявольнік граху, а нявольнік не застаецца ў доме вечна. Сын застаецца вечна. Таму, калі сын вызваліць вас, будзеце сапраўды свабоднымі. Ведаю, што вы нашчадкі Абрагама, аднак шукаеце, як мяне забіць, бо слова майго няма ў вас. Я кажу тое, што бачыў у айца майго, і вы робіце тое, што чулі ад айца». Тыя сказалі яму ў адказ: «Абрагам наш айцец». Езус сказаў ім: «Калі б вы былі дзецьмі Абрагама, рабілі б учынкі Абрагама. А цяпер шукаеце, як забіць мяне, чалавека, які сказаў вам праўду, пачутую ад Бога. Абрагам гэтага не рабіў. Вы робіце учынкі айца вашага». Яны адказалі яму: «Мы не з распусты народжаныя. Мы маем аднаго айца, Бога». Езус сказаў ім: «Калі б Бог быў вашым айцом, вы б любілі мяне, бо я ад Бога выйшаў і прыходжу. Я не сам ад сябе прыйшоў, але Ён паслаў мяне».